Першая кніга Параліпаменон, раздзел 25. Дык Давід разам з кіраўніком войска прызначыў на службу сыноў Асафа і Гімана і Ідытуна, якія прарочылі на цытрах, псалтырыёнах і цымбалах, адпаведна свайму ліку. Сыноў Асафа – Закхур і Язэб, і Натанія і Асарэла. Сыны Асафа былі пад рукой Асафа, які прарочыў пад рукой цара. З Ідытуна – сыны Ідытуна, Гадалія, Соры, Єсая, Семей і Гасабія і Мататія – 6. Пад рукой бацькі свайго Ідытуна, які прарочыў на цытры, хвалячы і славячы Господа. З Гімана таксама сыны Гімана – Бокцэў, Матаніяў, Азіэль, Субаэль і Єремот, і Хананія, Ханані, Еліята, Гедельцы, Ремемтіезер, Єзбакаса, Мейлоті, Атір, Махазіёт. Усе яны сыны Гімана, правідца цара, па слове Бога, бо узвялічыў славу яго і даў Бог Гіману 14 сыноў і 3 дачкі. Усе яны былі пад рукою бацькі свайго, каб спяваць у святыні Господа, і раздзелены былі на цымбалістаў, псалтырыёністаў і цытрыстаў на служэнні ў доме Божым пад кіраўніцтвам цара. Асаф, Ідытун і Гіман. А былі яны з братамі сваімі абраны спяваць Господу. Усе настаўнікі лікам 288. І як роўныя кідалі жэрабя па чарзе службы. Як вялікі, так і малы, настаўнік і вучань разам. І першае жэрабя выпала на Язэпа, які быў ад Асафа, другое на Гадалію, на яго з братамі яго і сынамі яго разам на 12. Трэцяе на Закхура разам з сынамі і братамі яго на 12. Чацвёртае на Ісара з сынамі і братамі яго на 12. Пятае на Натанію разам з сынамі і братамі яго на 12. Шостае на Бокцэва разам з сынамі і братамі яго на 12. Сёмае на Ісраэла з сынамі і братамі яго на 12. Восьмае на Єсаю разам з сынамі і братамі яго на 12. Дзевятае на Матаніява разам з сынамі і братамі яго на 12. Дзесятае на Сямею разам з сынамі і братамі яго на 12. 11 на Азарыэля разам з сынамі і братамі яго на 12. 12 на Гасабію разам з сынамі і братамі яго на 12. 13 на Субаэля разам з сынамі і братамі яго на 12. 14 на Мататію разам з сынамі і братамі яго на 12. 15 на Ярмута разам з сынамі і братамі яго на 12. 16 на Хананію разам з сынамі і братамі яго на 12. 17 на Єзбакасу разам з сынамі і братамі яго на 12. 18 на Ханані разам з сынамі і братамі яго на 12. 19 на Мейлоті разам з сынамі і братамі яго на 12. 20 на Еліяту разам з сынамі і братамі яго на 12. 21 на Атіра разам з сынамі і братамі яго на 12. 22 на Гедельцы разам з сынамі і братамі яго на 12. 23 на Махазіёта разам з сынамі і братамі яго на 12. 24 на Ремемтіезера з сынамі і братамі яго на 12.